Перашкаджаў Крамлю жывым, але не дае спакою і мёртвы. Спачатку цела Алексея Навальнага не маглі знайсці ані блізкія, ані паплечнікі. Урэшце знайшлося ў моргу акружной клінічнай лякарні ў Селехардзе. На целе сляды сінякоў. Грамадскасць гаворыць пра забойства, а дэмакратычны свет вінаваціць Владзіміра Пуціна. І што? Які ж будзе адказ? Яшчэ да трагедыі Джо Байден абяцаў сакрушальны удар. Але ці была адказнасць за Александра Літвіненку, Анну Паліткоўскую, Барыса Немцова? І хто яшчэ павінен з'явіцца ў гэтым спісе, каб свет зразумеў, што з мяснікамі-забойцамі не вядуць перамоваў? Нямецкае выданне «Білд» падало, што пра вызваленне Алексея Навальнага дамаўляліся з Масквою Нямецчына і ЗША. Што ж, Крэмль паказаў, чаго вартае іх слова і які кошт чалавечага жыцця. Асабістым ворагам маньяк не даруе. Тыдзень з Сергеем Падсасонным вітаю ў нашым эфіры. Смерць Алексея Навальнага, а таксама зазіраем у лукашэнкаўскія турмы. Пра некаторых палітычных вязняў інфармацыі няма больш за год. 4 зняволеныя ўжо памерлі за кратамі ў Беларусі. Для дыктатараў гэта не сігнал, гэта пазбаўленне ад апанентаў. Але ж гэта павінен быць моцны сігнал для дэмакратычных дзяржаваў, што смерць тых, хто змагаецца за свабоду, не павінна быць проста так. Сістэма аховы здароўя для набліжаных да ўлады і для звычайных людзей. Прышчэпкі ад каранавіруса для Лукашэнкі, які не бачыў хваробы і прышчэплівацца не збіраўся. На словах, мы маем расследаванне з базай тэлефонных размоваў, з якіх вынікае адваротнае. Будет очень интересно. Значит, Дмитрий Владимирович, я нашла 5 доз, 1 и 2 до сентября 21. Поэтому, Дмитрий Владимирович, в четверг Масленкина с района привезет ее вам. Вы ее храните как зеницу ока. Это будет для первого и желающих, может быть, семьи. Но в понедельник к вам придет Румас. Тыдзень да псеўдавыбараў, на каго разлічаны гэты рэжымны тэатр і навошта патрэбны. Параўноўваем з мінулымі кампаніямі і адкрыта заклікаем на лукашэнкаўскія недавыбары ні нагой. Беларусы ведаюць, што палата прадстаўнікоў гэта вельмі дэкаратыўны орган, который па сутнасці нічога не вырашае. І адзіны, хто адказны за сітуацыю ў Беларусі, вось тая пасада, которая у нас ёсць, гэта пасада прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Раптоўная нечаканая смерць, альбо лепей сказаць, забойства. 16 лютага не стала расейскага палітыка Алексея Навальнага, якога асудзілі да 19 гадоў зняволення. Яшчэ напярэдадні з ім было ўсё ў парадку. Ён выступаў падчас паседжання на разглядзе справы па пазове да кіраўніцтва калоніі. Пасля чаго сканаў. Смерць пацвердзілі нават у Крамлі, адсправаздачыліся Пуціну пра выкананне загаду. Кім быў і чым стаўся небяспечны расійскі апазіцыянер для маскоўскага рэжыму? Алексей Навальны – апанент Пуціна нумар 1. Працяглы час ён быў косткай у горле для крамлёўскай верхавіны, выкрываючы схемы і шляхі абагачэння расійскіх элітаў. Пра створаны ім у 2011 годзе фонд барацьбы с коррупцией. Я знал Алексея с 2011 года. Мы познакомились на антиселигере. Это было вот накануне таких больших выборов в Государственную Думу, выборы, которые тогда в какой-то мере перевернули политическую жизнь. Алексей призывал нас всех участвовать в кампании «Голосуй против партии жуликов и воров». У траўні 2012 года Навальны разам з Сергеем Удальцовым і Барысам Немцовым стаяў на чале пратэставай акцыі ў Маскве «Марш мільёнаў», што пачалася па нязгодзе з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў. Скончылася яна сутыкненнямі з паліцыяй і дзесяткам заведзеных крыміналак, вядомых пад агульнай назваю «Балотная справа». На выборах мэра Москвы ў 2013-м Навальны заняў другое месца, саступіўшы Сергею Собяніну. У той жа год супраць яго завялі крымінальную справу, нібыта за крадзеж маёмасці. Прысуд – умоўны тэрмін. Гэткі ж вырак ён атрымаў у справе і ў Раше год пазней.
Политическая мотивированность этого дела совершенно очевидна. У 2016-м Алексей Навальны заявіў, што збіраецца выставіць сваю кандыдатуру на прэзідэнцтва ў 2018 годзе. Але яму адмовілі ў рэгістрацыі. Навальный был такой фигурой, это показало его участие там в 2018 году в своей альтернативной президентской кампании. Навальный был одним из немногих российских публичных деятелей, у которых то, что он говорил, оно отзывалось не только, так сказать, в головах и сердцах городской образованной аудитории, ориентированный на, так сказать, либеральную демократию, но он, так сказать, обращался к очень широким кругам. Шмат у чым гэтаму паспрыялі расследаванні Навальнага і ягонага фонду. Гэтак апублікаваныя звесткі пра карупцыйныя махінацыі Дмітрия Медведева у фільме «Он вам не Димон» привялі да акцыяў пратэсту ў десятках расійскіх гарадоў. Но даже самый хитрый и изощренный коррупционер может попасться на какой-то мелочи. Праз актыўную грамадзянскую пазіцыю Навальны зазнаваў сталы ціск. У жніўні 2020-го яго нават спрабавалі атруціць навічком. Падчас пералёту з Томску ў Маскву расійскаму апазіцыянеру стала блага. Самалёт здзейсніў экстранную пасадку ў Омску. З лётнішча яго ў беспрытомным стане адвезлі ў мясцовую лякарню, дзе ўвялі ў штучную кому. Праз 2 дні завезлі ў нямецкі шпіталь Шарытэ. Пазней у сваім расследаванні Навальны выйшаў на выканальнікаў замаху з ФСБ. Мне кажется, что там, впитывается быстро просто. Пакуль Навальны праходзіў рэабілітацыю ў Нямецчыне, Федэральная служба выканання пакарання абвесціла апазіцыянера ў вышук, нібыта праз шматлікія парушэнні па ранейшым выраку. Ведамства запатрабавала змяніць яму умоўны тэрмін на рэальны. Нягледзячы на перасцярогі, у 2021-м Навальны свядома вярнуўся з Нямецчыны ў Расею, дзе яго зняволілі спачатку на 3,5 гады, а летась ужо за кратамі асудзілі на 19 гадоў асобага рэжыму, нібыта за экстрэмізм. Он продемонстрировал беспримерный героизм, последовательность и в конечном счете даже какую-то, я бы сказал, далеко превосходящую рационализм обычный такой и инстинкт самосохранения, способность идти до конца в своей позиции. Он в этом смысле слова, как многие героические диссиденты конца советского периода. Беларусам варта ведаць, што Алексей Навальны адзначыўся скандальнымі выказваннямі ў дачыненні суседніх народаў. Гэтак у 2008 годзе ў сваім блогу ён абразіў беларускую мову. Як быццам бы сістэму пісьма прыдумалі хатчыкі, якія аб'ядналіся з падонкамі. У 2020-м падтрымаў беларусаў у барацьбе. В Беларуси происходит изменение сознания. Наверное, впереди еще, совершенно точно, впереди большой непростой путь. Но, честно говоря, я уверен в победе белорусов. И я абсолютно восхищен всеми теми людьми, которые выходят на улицы, которые участвуют в забастовках. Апрача таго, Алексей Навальны выказваў сумневы ў неабходнасці дэакупаваць украінскі Крым. Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться? Пазней ён змяніў пазіцыю наконт анексаванага паўвострава. Смерць палітыка і галоўнага апанента Пуціна супала ў часе з важнаю электаральнаю кампаніяй. Праз месяц у Расіі пройдуць прэзідэнцкія выбары. На выпадак сваёй смерці Алексей Навальны пакінуў расійцам відэазапавет. Не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. Вітаўт Сіўчык, Марыля Дакуцька, Белсад. Застаемся спадарства ў гэтай тэме. Да нас далучаецца расійскі апазіцыйны палітык, сузаснавальнік руху «Еўрапейскі Петербург» Максим Резник. Здравствуйте, Максим. Здравствуйте. Как вы считаете, зачем Кремлю убирать Навального именно сейчас? Я думаю, что это убийство, ну, знаете так, это убийство без конечной даты. Его пытали, и явно кремлевский упырь получал наслаждение от этого всего. Но я думаю, что в это вот убийство сейчас, мне кажется, не входило в планы Кремля. То есть произошел какой-то сбой, какая-то ошибка? Понимаете, но если человека пытать столько времени, да, то как бы, в общем-то, пытаться убить новичком современнейшим ядом, самым, так сказать, да, отвратить, ну, я не знаю. То есть понятно, что никто не может находиться в состоянии здоровья, значит, находясь в ШИЗО такое количество времени. Просто вот, ну, человека пытают постоянно. И, понимаете, под пытками сердце может остановиться. Я в своей политической практике не
подвергался и сотой доли таких преследований, хотя подвергался травле со стороны Пригожина в Петербурге. И даже в рамках такой травли я оказался в больнице, у меня было 2 операции, инфаркт. Алексей человек, который помладше меня немного, но понятно, что пытки, которым он подвергался, их вообще нельзя ни с чем сравнить. Это самые, так сказать, изощренные, самые чудовищные. Конечно, и все это в совокупности могло привести к результату такому. Поэтому это, безусловно, убийство. Вопрос в том, я так понимаю, было ли это убийство, ну, скажем так, спланировано на это время. Я не вижу для этого оснований серьезных для Кремля. Я думаю, что сейчас именно поэтому и вот происходит очередная мерзость с телом Алексея. Не потому, что я думаю, не потому, что там какие-то следы, которые о чем-то свидетельствуют, а потому что власть прекрасно понимает, что она не может сейчас допустить похорон Навального. Это вам будут даже не очереди за Надеждой. Это будет что-то другое. Они это понимают. А с другой стороны, они понимают, что не отдавать тело Алексея, но это даже самый, понимаете, тупой ватник, извините, да, то есть как бы, не по-людски, понимаете, да, то есть это все будет только во вред Путину. Никакого, то есть понятно, что Путин хотел убить Навального, что он его ненавидел и в конце концов убил. Но я хочу сказать, что я не уверен в том, что они планировали это убийство сейчас. К нашему эфиру через несколько минут присоединится еще одна гостья. Я бы хотел затронуть еще одну тему. Смерть Алексея Навальнага стала триггером як для расійскага грамадства, гэтак і беларусаў. У месцах зняволення пад пільным наглядам рэжыму Лукашэнкі цяпер знаходзіцца некалькі тысяч чалавек, асуджаных па палітычных артыкулах. Праз адвакатаў і сваякоў мы ведаем, што шмат хто з палітвязняў мае сур'ёзныя праблемы са здароўем. Пра лёсы некалькіх асобаў нічога не вядома ўжо больш за год. Былы кіраўнік партыі БНФ Рыгор Кастусёў амаль 3 гады за кратамі. Паводле ягонага зяця Дмітрыя Антончыка, у гарадзенскай турме, куды палітзняволенага з калоніі перавялі амаль месяц таму, у таго пагоршылася здароўе. Па апошняй інфармацыі ў камеры адзін скардзіцца на здароўе. Кажа, што апошнія 2 месяцы ў воўчых норах былі вельмі цяжкімі. Доўгі этап у горадню таксама падкасіў здароўе. Яшчэ ў часе следства ў палітыка пацвердзіўся страшны дыягназ – рак, але гэта не замінула прысудзіць яму 10 гадоў калоніі за нібыта змову для захопу ўлады. У месцы зняволення Кастусёў прайшоў медычнае абследаванне, вось толькі з вынікамі яго не азнаёмілі. Турэмныя ўрачы кажуць, што немэтазгодна рабіць аперацыю, бо можа толькі горш стаць. Таму, это турэмныя ўрачы, я думаю, што калі чалавек быў на волі, значна больш магчымасці і как паўплываць на эту сітуацыю, але маем то, што маем. На гэтым жа тыдні выданне «Позірк» паведаміла, што палітзняволены Сцяпан Латыпаў захварэў у турме на цынгу, то бок у вязня нястача вітаміну С, што прыводзіць да крохкасці сасудаў, крывацёку дзяснаў і нават страты зубоў. Але пры гэтым медычнай дапамогі яму не надаюць. Арганізацыю медыцынскага забеспячэння зняволеных нясе кіраўніцтва адміністрацыі установы, конкретно начальник кожной пенитенциарной установы, за организацию, а конкретно за оказание медичной допомоги, за все там технічні, організаційні моменти. Начальник медицинской части кожной пенитенциарной установы. Пагоршылася здароўе ў месцы зняволення і ў Васіля Бераснева. Актывіст незалежнага прафсаюзу РЭП скардзіўся на моцны боль у адзінай нырцы. Адбылося абвастрэнне бранхіяльнай астмы і павелічэнне пухліны мозгу у былой журналісткі БТ Ксеніі Луцкіной. Праз адваката стала вядома аб праблемах з сэрцам і стрававальнай сістэмай у сябра БСДП Ігара Ледніка. І гэты спіс можна папоўніць дзясяткам імёнаў вязняў сумлення. Але куды горш тое, што рэжым утойвае інфармацыю пра зняволеных ды іхны стан. Гэтак ужо больш за год родныя не маюць звестак пра Мікалая Статкевіча, Максіма Знака, Марыю Калеснікаву. У невядомасці застаюцца сваякі Ігара Лосіка, Сергея Ціхановскага, Віктара Бабарыкі. Звароты да адміністрацыі ў пенітенцыярных установаў ці скаргі ў пракуратуру не прыносяць плёну. Адказы былі такога тыпу, што яна не хоча з вами размаўляць, не звоніць, не хоча з вами перапісвацца, таму не прыходзіць лісты, не хоча бачыць адвакаты і так далей. Нават не было такого пацверджання, хаця родныя маюць
права ведаць, што з Марыяй, да, дзе яна знаходзіцца, якія умовы ўтрымання. Страх за блізкіх апраўданы выпадкамі смерці ўвязняў, як тое здарылася з Вітольдам Ашуркам, Мікалаем Клімовічам, Алесем Пушкіным і Васілём Храськом. Боюсь, что для наших властей и для администрации исправительных учреждений, колоний и тюрем, это на самом деле не представляет никакой особенной проблемы сообщить о том, что человек уже умер или погиб в заключении. Для них это, повторюсь, невысокая ценность. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» цяпер за кратамі застаюцца 1418 палітычных вязняў. Ініцыятыва «Палітзе.ми» і «Дысідэнт.by» падаюць куды большую колькасць вязняў сумлення. Марыля Дакуцька, Белсат. Цяжка назваць яго добрым. 1418 толькі паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» палітычных вязняў на сёння ў Беларусі. Вітольд Ашурак, Алесь Пушкін, Мікалай Клімовіч, Вадзім Храсько. Гэта тыя, хто памёр, загінуў у турмах Лукашэнкі. Смерць Навальнага, што гэта сігнал для нас, беларусаў? Які сігнал? Гэта сігнал, што рэжым Лукашенко забіваў і будзе забіваць палітвязняў. І не 4 палітвязні пагіблі, загінулі ў беларускіх турмах, а 6, таму што яшчэ 2 палітвязні, гэта Зміцер Досаў з Магілёву і Зміцер Сарокін з Ліды, яны пакончылі жыццё самагубствам. Таму гэта 6 палітвязняў, які загінулі ў турмах, пра які мы ведаем. Але на самой справе палітвязняў сёння ў Беларусі значна больш, чым ведаюць журналісты і праваабаронцы. Гэта тысячы людзей, і таму мы не можам нават сёння сказаць, колькі людзей загінулі ў турмах, калі мы не ведаем усе прозвішчы. І гэта страшная сітуацыя на самой справе. І я не магу сказаць, хто ў кагось вучыцца сёння, Лукашенко ў Пуціна, альбо Пуціну Лукашенко, таму што ў Беларусі вось забіваюць палітвязняў на працягу некалькіх гадоў, а Захад ніяк не рэагуе. І вось сёння, калі забілі Навальнага ў турме ў Расіі, гэта сігнал для Лукашэнкі, што можна забіваць далей палітвязняў і можна забіваць лідараў. І калі зараз не будзе вось на самой справе такога моцнага, сакрушальнага адказу на забіццё Навальнага з боку Захада, я баюсь, што гэта стане сігналам. Я спадзяюся. І гэта таксама наша праца, каб заклікаць Захад зрабіць гэтыя крокі. Што гэта павінна быць? На мой погляд, гэта павінна быць моцныя эканамічныя санкцыі супраць Расіі, які трэба ўводзіць неадкладна. Трэба закрываць усе лазейкі, усе магчымасці для рэжымаў Пуціна і Лукашенка абыходзіць гэтыя санкцыі. Мы ведаем, што яны абыходзяцца. І абыходзяцца масава. А краіны, якія дапамагаюць гэтым рэжымам сёння абыходзіць санкцыі, не несуць ніякай адказнасці. Трэба таксама сёння дапамагаць Украіне. Гэта трэба рабіць неадкладна таксама, таму што гэты рэжым не павінен выйграць у гэтай вайне. Але калі гэтай дапамогі не будзе, то мы бачым, што адбываецца сёння на фронце. Магчымыя самыя цяжкія наступствы. Максим, при этом звучит очень много слов. Джо Байден еще до смерти Навального говорил о том, что будет Путину, в случае, если Навальный умрет в тюрьме, сокрушительный удар, но второй день мы не видим пока никаких сокрушительных ударов, все что-то совещаются и думают. Как вы думаете, Запад готов действительно к этому сокрушительному удару? Или опять будут слова беспокойства? Простой ответ на этот вопрос заключался бы в том, что он должен быть к этому готов. Потому что простой ответ заключается в том, что если есть убийцы, насильники, бандиты, преступники, которые совершают свои преступления каждый божий день, то, наверное, все нормальные люди должны пытаться их ликвидировать, остановить их. И поэтому в этом смысле любые шаги, не слова Байдена и всех остальных, а шаги конкретные, которых мы сегодня не видим, к сожалению. Помощь Украине, как было сказано, помощь белорусской оппозиции, помощь российскому сопротивлению. Делать все, чтобы уничтожить 2 преступных маньяков. Ну, один в данном случае более опасен, второй менее, но на самом деле это, знаете, такая степень весьма относительная. И тот, и другой убивает людей каждый день. Поэтому на самом деле не слов нужно ждать, а действий. Другое дело, что в отличие от Беларуси, ситуация с Россией сложнее, потому что если в Беларуси после 2020 года любому человеку, скажем, европейскому, западному обывателю понятно, что есть Лукашенко, а есть народ. Понятно, да, что это разные субстанции. В этом смысле, у Лукашенко есть Путин. Насчет Путина ситуация сложнее.
У западного обывателя, у большой части европейского политикума вот эти вот, я бы сказал так, чемберленовские настроения о том, что ну что делать, надо как-то умиротворять агрессора, продиктованы вот чем. Не то, чтобы они не считали Путина убийцей и преступником, они так же точно, как и более последовательный приверженцы, скажем так, черчиллевской линии. Они тоже считают Путина преступником и убийцей, но они говорят так, но ведь там россияне за него, у него там 156%, вот поэтому что делать, придется с ними иметь дело. Поэтому в этом смысле очень важно является последняя политическая воля Алексея Навального. Я имею в виду его призыв к россиянам выйти на акцию «Полдень против Путина» 17 марта. Это очень важно. Мы все прекрасно понимаем, что счет на табло будет известен заранее. Но очень важно понимать, это специальная выборная операция, которую проводит Путин. Позволить ему продемонстрировать единство фюрера и нации, а дальше вслед за этим могилизацию и все остальное, убийство политзаключенных и дальше по схеме их преступлений кровавых. Или на сцене появится российский народ, который в полдень 17 марта покажет, нет, он не сможет повлиять на результат в этот день, но покажет, что Путин не действует от имени России, что он такой же, как и Лукашенко, узурпатор, диктатор и бандит. И вот тогда, я думаю, вот эта чемберленовская линия в западном политикуме на умиротворение агрессора, ей будет нанесен серьезный урон, у него будет выбит серьезный аргумент, если миф о единстве Путина и России, а это миф, конечно, будет разрушен. Разрушен визуальной, ясной картинкой тех самых очередей. Вот поэтому я считаю, что здесь все эти вещи глубоко связаны между собой. Мы должны делать свою работу, Запад должен делать свою работу, а враг у нас общий. Как говорил сэр Уинстон Черчилль, чьей линии мы должны придерживаться, он кое-что в этом понимал. Да, Путин сегодня прямо сравнил себя с Гитлером, уже оправдывает его открыто, ничего не скрывая. Так вот он говорил, если Гитлер вторгнется в ад, я найду несколько добрых слов для сатаны в палате общин. Это я к тому, что сегодня с этими врагами нужно бороться любым способом. Как я говорю в контексте российского сопротивления, бей врага кандидатом, бей врага автоматом, от Пономарева до Пономарева, что называется. Не надо спорить о методах. Это зло, оно должно быть уничтожено. Это не вопрос взаимоотношений, так сказать, каких-то цивилизованных сторон. Есть бандиты, насильники, убийцы, персонифицированные в наших конкретно странах Путиным и Лукашенко. И им нет места на земле, потому что пока они на земле, будут умирать ни в чем не повинные, и в основном лучшие люди. Але пакуль што яны сапраўды на зямлі, і пакуль што мы не маем ніякай інфармацыі больш за год ад Міколы Статкевіча, больш за год ад Марыі Калеснікавай, з красавіка пра Віктара Бабарыку, няма звестак ад Алеся Бяляцкага, нобелеўскі лаўрэат прэміі міру, Максіма Знака, Змітра Дашкевіча і іншых палітычных вязняў. Што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць? Ці апускаюцца рукі, Наталья? Не, рукі не апускаюцца і не павінны апускацца ні ў каго, таму што вось гэта справа з Навальным, забіццё самага вядомага палітвязня Расіі, яны паказвае, што людзі ў турме безабаронныя. Людзі ў турмах патрабуюць салідарнасці ўсяго свету. Калі мы забываемся пра гэтых людзей, калі свет не патрабуе іх вызваліць, іх можна забіваць. І таму сёння патрэбна як мага больш звяртаць увагу на лёсы наших палітвязняў, таму што на самой справе все людзі, пра якіх вы казалі, вось уже больш за год мы не ведаем нічога пра іх. Самая цяжкая сітуацыя, на мой погляд, зараз Мікола Статкевіча, таму што гэта самы старэйшы чалавек з іх, яму 67 гадоў. Ён 4 разы перахварэў на ковід, у яго больное сэрца. Рыгор Кастусёў з анкалогіяй. Мы не ведаем, колькі гэтыя людзі яшчэ змогуць пражыць у турме. Увогуле, паглядзіце, зараз вельмі шмат інфармацыі пра тое, што Навальнага атруцілі ў турме. Гэта таксама магчыма. Гэта, ну, для мяне гэта значыць, што можна атруціць і Сергея Ціхановскага, і Віктара Бабарыку, і Алеся Бяляцкага, і Марыю Калеснікаву. І таму патрэбна сёння праводзіць акцыі пратэста, я лічу, за мяжой. Патрабаваць ад захаду прыняць меры супраць гэтага рэжыму, які забівае людзей. Нельга проста дэлегаваць нейкіх апазіцыянераў, ездзіць на захад і казаць пра гэта. Мы павінны гэта самі рабіць. Трэба выходзіць на акцыі пратэсту да парламентаў, да урадаў заходніх краінаў, дзе мы знаходзімся, і патрабаваць, настойліва патрабаваць увядзення моцных санкцыяў, настойліва патрабаваць, каб яны неслі гэтыя рэжымы адказнасць за тое, што забіваюць людзей. Гэта мы можам зрабіць. Можам, але ці зробім, бо калі я гляджу на акцыі, якія адбываюцца ў падтрыманні палітычных вязняў, то, мякка кажучы, яны не самыя масавыя. Па некалькі чалавек часам прыходзіць. Ну, вось гэта, вось, на жаль, такі стан сёння ў беларускім грамадстве, у тым ліку за мяжой, і я лічу, што гэта вялікай памылкай. Людзі, якія выехалі, яны ўсё ж такі знаходзяцца ў бяспецы.
і трэба знаходзіць час на тое, каб змагацца за людзей, якія сёння пакутуюць у Беларусі. Трэба знаходзіць на гэта час. Гэта наш абавязак, чалавечы і грамадзянскі. Бо калі гэтага не зрабіць, гэтыя людзі, трэба казаць, гэта гучна і адкрыта, могуць быць проста забітыя за кратамі. Канешне, я думаю, што шмат расіян сёння разумеюць, калі пасля таго, як даведаліся, што забілі Навальнага, што гэта таксама іх віна, што яны штосьці зрабілі недастаткова дзеля таго, каб абараніць гэтага чалавека. І каб не было вось гэтай віны на кожным з нас, мы павінны рабіць усё магчымае для таго, каб аб гэтых палітвязняў ведаў свет, каб трэба змагацца за гэтых людзей, за іх жыццё. На жаль, некаторыя расіяне ў маскоўскіх клубах радасна скандавалі, таксама аторваўся тромб. Гэта была такая імпрэза і маніфестацыя радасці. Хаця трэба дзеля справядлівасці сказаць, што ёсць сотні затрыманых па ўсёй Расіі, якія неслі кветкі памяці і жалобы па Алексею Навальным. Дзякую, спадарства, за гэтую размову. Наталья Радзіна, Максим Рязнік на відэасувязі, Наталья Радзіна ў студыі. Дзякую. Застаемся ў Расіі. Прэм'ер-міністрка Эстоніі Кая Калас, расійскі пісьменнік Барыс Акунін, беларускі шоумен і тэлеведоўца Дзяніс Дудзінскі, мэр літоўскай Клайпеды Арвідас Вайктус і ягоны калега з польскага Валбжыху Роман Шалеймей. Ваяры ЗСУ і добраахвотнікі на ўкраінскім фронце. Усе гэтыя асобы, а таксама больш за 3000 іншых беларусаў аказаліся ў расійскай федэральнай базе крымінальнага вышуку. Марына Яновіч разбіралася, што рабіць, калі вы апынуліся ў гэтай базе, і ці можна пачувацца ў бяспецы, калі вас там няма. Страшныя злачынцы ў вышуку, і я ў тым ліку дажылася. У спампаванай медыязонай базе федэральнага вышуку РФ ёсць Андрэй Стрыжак, але няма мяне і Антона Матолька. Таму, Стрыжак, ты не паедзеш з намі ў Сочы. Аб'явілі ў вышуку ў Расіі. Во, блін, як баба Галя замінае не толькі лу, але і пу. Новы флешмоб з'явіўся днямі ў беларусаў. Знайдзі сябе ў базе вышуку Міністэрства ўнутраных справаў Расіі. Гэткі рэестр апублікавала днямі расійскае выданне «Медіязона». Як апавёў рэдактар Ягорскага рада, каб спрасціць алгарытм пошуку ў базе, колькі месяцаў давялося збіраць імя за імем, а было іх там больш за 96 000. Не толькі расійскія грамадзяне, але і Сейм Латвіі амаль у поўным складзе, дзесяткі еўрапейскіх ды ўкраінскіх дзеячаў. Не абышлося і без нашых. Много политических или бывших, или эмигрировавших в Беларуси, например, да, по политическим мотивам людей, они тоже есть российского родства. Полностью ли они объединяют там вот Беларусь и Россия? Или это только касается вот политических каких-то особенных запросов со стороны Беларуси? Но объединение этих баз явно есть. Больш за 3000 грамадзянаў і нарадзінцаў Беларусі трапілі ў расійскую базу вышуку. Сярод іх прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету Валерій Сахашчык, Вольга Гарбунова, Владзімир Остапенко, Франак Вячорка. Трапілі ў спіс і добраахвотнікі на расійска-украінскай вайне. Такіх у спісе 61 асоба. Вадзім Кабанчук, Ян Дзюрбейка, які трапіў у палон, ужо загінулыя Павел Горбач, Эдуард Лобаў. У вышук абвешчаныя актывісты Юліяна Шаматавец, Маргарыта Ляўчук, Андрэй Стрыжак, Сергей Беспалаў. У базе апынуліся і журналісты Павел Свярдлоў, Святлана Гарда, Анна Любакова, Павел Марыніч. А таксама палітычныя вязні Ігор Банцар, Татьяна Островская, Михаил Чамурака, Дмитрий Максимчик. Россия по первому требованию выдает любых людей, которых запрашивает Беларусь. Она выдает их как в правовом порядке, так и оказывает такую помощь на уровне спецслужб, когда мы слышим о задержаниях в центре Москвы людей, и которые через несколько часов оказываются уже в Минске, в зале суда, где им избирается мера пресечения. Гэтак у весну 2021-го Федэральная служба бяспекі Расіі затрымала ў Маскве былога паплечніка Лукашэнкі палітолага Александра Фядуту. Праз год у Беларусі Фядуту прысудзілі 10 гадоў зняволення, нібыта за змову з мэтаю захапіць уладу. Яну Пінчук экстрадавалі з Расіі ў Беларусь, нягледзячы на забарону Камітэту правоў чалавека ААН. За адміністраванне 3 пратэставых тэлеграм-каналаў Яну судзілі паводле 5 крымінальных артыкулаў і адправілі за краты на 12 гадоў. Прынамсі, 16 такіх выпадкаў толькі ў 2022 годзе налічыў лукашэнкаўскі генеральны пракурор Андрэй Швед, а ўсяго, на думку праваабаронцаў, такіх фактаў ужо некалькі дзесяткаў. Для некаторых беларусаў навіна пра залучэнне ў расійскую базу не сталася
нечаканасцю. Все мы знаходзімся в нейкіх спісах, там, ці экстрэмістаў, ці тэрарыстаў. Ну, я, напрыклад, в такой активной умовно фазе борьбы с режимом уже больше 2 десятков годов. Тому думать про то, что меня никто не вышукивает, ну, это наивно. Ясно, что Россия будет переследовать усіх, хто выступае за свободную и незалежную Беларусь. Для Путина мы такие ж вораги, як і для Лукашэнкі. Тое, што спецслужбы абменьваюцца інфармацыяй і палююць на дэмакратычных актывістаў, гэта не сакрэт. Пагрозы гэта стварае ў міжнародным вышуку найперш. Супольная база вышуку існуе даволі даўно, але праз тое, што не было сінхранізаваных электронных сістэмаў, здараліся затрыманні ў абмене інфармацыяй. Цяпер жа тое, што трапляе ў лукашэнкаўскія базы, адразу перадаецца ў Расію і наадварот. Какой-то условный мошенник, либо человек, который не платит алименты, это не угроза для режима, это просто работа, где найдут, так найдут, а его специально в России условно не ищут. А вот те, кто находится в розыске и связан с политикой, они не только есть в этой базе, а их специально ищут. Каб быць затрыманым чалавеку з базы вышуку, не абавязкова доўга заставацца ў Расіі. Часам дастаткова ўсяго толькі паказаць беларускі пашпарт расійскім памежнікам. Некаторыя беларусы не рызыкуюць мінаць мяжу Беларусі з еўразвязам і абіраюць шлях на радзіму праз Расію, як нібыта больш бяспечны. Але вядомыя выпадкі, калі расійскія памежнікі перадавалі інфармацыю беларускім калегам і чалавека проста на мяжы аб'яўлялі ў вышук. Проблема в том, что если помимо розыска есть еще возможность передавать сведения о том, что кто пересекает границу, это раз. Во-вторых, есть запрет на выезд. То есть, когда человек потом попытается выехать, у него могут возникнуть проблемы. Трэба ўлічваць, што краіны СНД ў 2010 годзе падпісалі дамову аб міждзяржаўным вышуку асобаў, а летась гэты дакумент пастанавілі нібыта удасканаліць. Передает не только Россия, но и Кыргызстан. Опасно, я думаю, что в Туркменистане, Узбекистане, в Армении есть опасность. Людей задерживают, они находятся под стражей. И вот прямо сейчас есть белорусы задержанные, Грузия нет. И в этом плане Грузия безопасна, и Турция в этом плане более безопасна. Існуюць некалькі ўзроўняў вышуку апроч міждзяржаўнага. Унутраны абвяшчаецца ў Беларусі, а паводле лініі Інтэрполу па ўсім свеце. Так што тэарэтычна затрымаць беларуса могуць у любой краіне. Існуе працэдура абскарджання адвольных затрыманняў, але ў Расіі і ў Беларусі яна папросту не дзеяць. Расія можа падаваць і па базе Інтэрпола, і па міждзяржаўным вышуку, куды ўваходзіць шэраг краінаў былога Савецкага Саюзу і СНД. Таму будзем больш асцярожныя ў выбары маршрутаў, калі кудысьці едзем, дзе перасаджваемся, ў якіх аэрапортах. Амбасадар Беларусі ў Расіі Дмітрый Крутой нядаўна павёў пра намер аб'яднаць беларускую ды расійскую базы так званых экстрэмістаў. Тэхнічна гэта не складана. Наступствы могуць быць сур'ёзныя. Люди, которые поражены в правах как экстремисты и террористы в России, будут поражены в этих же правах и в Беларуси. Будут проблемы с открытием счетов, будут проблемы с имуществом, с недвижимым имуществом, которое принадлежит этим гражданам. То есть граждане не смогут пользоваться своим имуществом, не смогут им распоряжаться ввиду того, что эти реестры могут быть объединены. Аб'яднаюць і забарону экстрэмісцкіх рэсурсаў. У Расіі, напрыклад, такою абвешчаная і забароненая амерыканская кампанія Мета, а таксама яе сацыяльныя сеткі Facebook і Instagram. А з 1 сакавіка ў той краіне набудзе моц забарона на папулярызацыю VPN-сервісаў. Калі экстрэмісцкія базы сінхранізуюцца, такія ж абмежаванні мусяць увесці таксама і ў Беларусі. І падобных момантаў даволі багата. А што тычыць базы вышуку расійскага МУС, то там ёсць істотны нюанс, нагадывая медиазона. Если вы не нашли себя в этой базе, это еще не значит, что против вас не ищут и что против вас нет уголовного дела. Это важно. Это не гарантия безопасности. Если вы там есть, значит точно есть уголовка. Каб спраўдзіць такую інфармацыю, прасцей за ўсё наведаць беларускі сайт mediazona.by або расійскую старонку zona.media. Там ёсць падрабязная інструкцыя карыстання. А ў выпадку затрымання на расійскай тэрыторыі Рамон Кісляк параіў як мага хутчэй звязацца з праваабаронцамі расійскімі або беларускімі і шукаць адваката. Марина Янович, Белсат.
Песні, танцы, прыпеўкі ды акардэоны, а таксама будзе чарка і скварка. Як пісаў таварыш Сталін, жыць стала лучше, жыць стала веселее. Па ўсёй краіне праз тыдзень у нядзелю вялікі выбарчы фарс. Беларусы ведаюць, што іхныя галасы ані на што не ўплываюць, а для сакрэтных псеўдавыбарчых камісіяў зусім не сакрэт, хто павінен перамагчы і заняць пасады. Афіцыйна 25 лютага адзіны дзень галасавання, але ёсць нюансы. Тэатрык выбараў мясцовых і палаткавых дэпутатаў пройдзе без удзелу апазіцыі. А навошта? Толькі перашкаджае, ды трэба браць пад увагу пры падліках. Не будзе і незалежных назіральнікаў, толькі свае. Таксама зручнае вынаходніцтва. Нарэшце ўсё пройдзе беззаганна і як па масле. Ну і не будзе ўчасткаў за мяжою, каб беглыя карцінкі не псавалі, бо і так галасуюць не паводле дзяржаўных патрыятычных стандартаў. Хаця для беларусаў замежжа ўчастак стварылі, толькі ў Менску. Хочаш паўдзельнічаць? Прыязджай. Толькі можаш не вярнуцца. Праўда, пра гэта ніхто не кажа. Ну, не кандыдатам жа казаць, якія быццам пад капірку паўтараюць слова ў слова адно і тое ж у нібы сваіх праграмах. Вынікі вядомыя, але на самым версе патрабуюць яшчэ і жышчайше высокіх лічбаў. Таму чырвона-зялёныя білборды, улёткі і рэкламы заліваюць вуліцы, экраны тэлевізараў. Иди, голосуй. А какие слоганы? В нашей стране впервые в истории пройдет единый день голосования. Данная избирательная кампания полна новшеств. Голосовать – это модно. Застаецца толькі дадаць: ура, таварышы! А вось гомельскія ідэолагі пераплюнулі, лічу, ўсіх. У газеце «Гомельская правда» на гэтым тыдні выйшаў артыкул пра выбары у самы пік сталінскіх рэпрэсіяў у 1939 годзе. Працытую фрагмент. Вось што пішуць у гэтай газеце. На Асташкаўскі выбарчы ўчастак да Манавіцкага раёну выбарцы пачалі прыходзіць уначы. Ужо о 5 гадзіне раніцы прыйшлі 450 чалавек з 765. На гэтым участку да 11 гадзіны выдача бюлетэняў была скончаная. Вось тады была яўка, я разумею, перавысіла 99%. Бюлетэні выдавалі энківідысты. Але гэта другаснае. Самае важнае вось што. Зачытаю яшчэ кавалачак з надзвычай цудоўнага артыкулу «Гомельскай правды». Дзень выбараў замяніўся ва ўсенароднае свята. На ўсіх участках працавалі буфеты, гучала музыка, арганізоўвалі дзіцячыя пакоі. Некаторыя выбарцы з'явіліся з гармонню. У вольных памяшканнях былі арганізаваныя танцы, гульні ў шашкі і даміно. У «Гомельскай праўдзе» вераць у сваіх жыхароў і спадзяюцца, што жыхары Гомельшчыны не падвядуць. Ды як у сталінскія часы дадуць амаль 100% вынік і цяпер. Улічваючы факт, што гэтыя недавыбары адбываюцца ў час самага жорсткага тэрору ў сучаснай гісторыі Беларусі, пэўна, лічбы будуць высокія. Можа нават перасягнуць і 100%. Такое здаралася, бо не істотна, як галасаваць, а істотна, як лічыць ды ўпісваць у выніковыя пратаколы. Толькі тыя ананімныя сябры камісіі і тыя, хто гуляе ў гэтую гульню, памятайце, калі не хочаце памятаць пра тэрор і палітычных вязняў, памятайце, што гэтак вы знішчаеце і крадзеце будучыню сваіх дзяцей і ўнукаў. І вы за гэта адказныя. Жудасны той час, калі для ідэолагаў і прапаганды прыкладам служаць крывавыя і злачынныя, менавіта сталінскія гады. Тут яшчэ істотна падкрэсліць, гэта першая выбарчая кампанія ў Беларусі пасля 2020 года. І да свайго адзінага дня галасавання, што мае адбыцца 25 лютага, рэжым падыходзіць па цалкам выпаленым палітычным поле. Няма нават і намёку на тое, каб нехта быў па-за сістэмай. Пра асаблівасці без выбараў Уладзіслаў Корсак. Выбары пад знакам дружка і аўтамата. Сілавікі Лукашэнкі бадзёра рапартуюць пра поўную баявую гатоўнасць да гэтак званага адзінага дня галасавання.
Між тым беларусаў працягваюць пужаць, цытата, беглая апазіцыя, якая што толькі не робіць, каб сарваць лёсавызначальную для краіны падзею, выбары ў палату прадстаўнікоў і мясцовыя органы кіравання. Прапаганда рэжыму штампуе адмысловыя выданні, у якіх, напрыклад, апавядае, як праваабарончы цэнтр «Вясна» нібыта самавольна залучыў больш за 600 беларусаў у спіс, уявіце сабе, назіральнікаў за выбарамі. Вот это поворот! Працоўныя ж калектывы ў адзіным парыве на загад, цалкам капіюючы, а ў нечым нават перасягаючы найлепшыя практыкі савецкага часу, здымаюць самаробныя агіткі. У іх фальшывая радасць і энтузіазм, ды гучныя заклікі ісці на адзіны дзень галасавання. Мы говорим, любая цветная революция – это зло. Апазіцыйных партый у Беларусі фармальна не існуе, а рэдкім незалежным кандыдатам з пагрозамі адмаўляюць у рэгістрацыі. Апошняе добра відаць на прыкладзе былога старшыні зліквідаванай летась у ліпені партыі «Зялёныя» Змітра Кучука. Змітр Кучук, ён вылучыўся ў палату прадстаўнікоў, нават не паспеў прыняць удзел у зборы подпісу, яго выклікалі в КДБ, яго папярэдзілі, што будуць узбуджана крымінальная справа за парушэнне заканадаўства і так далей. Замест альтэрнатывы маем цалкам выхалашчаны пул удзельнікаў гэтак званых выбараў. Асобы ад 4 праўладных партыяў, шмат вылучэнцаў ад сілавікоў, пракуроры, следчыя, вайскоўцы, побач ідуць прапагандысты, піянеры-пераросткі з БРСМ і чыноўнікі, якія даказалі сваю вернасць рэжыму. Рэжым Лукашэнкі робіць усё магчымае, каб ніякіх сюрпрызаў не было. Прынамсі, да наступных выбораў, так званых выбораў прэзідэнта. Потому что все, что зараз робіцца, уключна с этим адзіным днём галасаваннем, с так званым абраннем, а дакладней перапрызначэннем альбо прызначэннем дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і мясцовай выбарчай кампаніі трэба разглядаць у кантэксце будучых прэзідэнцкіх выбараў. Будучай прэзідэнцкай кампаніі Лукашенко страшна напужаны падзеямі 2020 года. Усё гэта ў той ці іншай ступені знаёма беларусам і з папярэдніх аналагічных выбарчых кампаніяў. Аднак ёсць і выразныя адрозненні. У 2016-м, напрыклад, было агулам 630 вылучэнцаў, а колькасць незалежных ад улады кандыдатаў – сотні чалавек. Так, не ўсіх у выніку зарэгістравалі, а ў той парламент прайшлі толькі 2 апазіцыйныя кандыдаткі – кіраўніца таварыства беларускай мовы Алена Анісім і Ганна Канапацкая ад аб'яднанай грамадзянскай партыі. У 2019-м у палатку апазіцыі ўжо не пусцілі, аднак падчас выбарчай кампаніі мелі 703 вылучэнцы, сярод іх больш за 200 незалежных. У іх была магчымасць правесці сур'ёзную агітацыйную кампанію. І гэта была такая, может быть, вот такі невялікі кавалак свабоды на гэтых пікетах праз незалежных кандыдатаў, праз выступы на тэлебачанні, глыток свабоды, которые беларусы, беларускія грамадзяне маглі атрымаць падчас гэтых выбарчых кампаній, дзякуючы незалежным кандыдатам. Сёлета ж толькі 298 вылучэнцаў. Бальшыня ідзе ад праўладных партыяў. Незалежных кандыдатаў няма увогуле. Не будзе і незалежных назіральнікаў. Другого нам не дано. Частка рэжымных прызначэнцаў на гэтых выбарах можа пазней увайсці ў склад усебеларускага народнага сходу. Владзіслаў Корсак, Белсат. Эх, былі часы, пытанне, ці вернуцца і калі вернуцца. У маёй студыі спадарства з'явіліся Еўген Дудкін, Алесь Лагвінец, Мікалай Маслоўскі. Вітаю, спадарства, усе вы кандыдаты некалі на выбарах. Хтосьці 2016-го, хтосьці 19-го года. Спадар Алесь, вы ўвогуле ў шмат якіх кампаніях ветэран, можна сказаць, удзельнічалі. Што, калі глядзіце на сённяшні лукашэнкаўскі фарс, вы як чалавек, які найдаўжэй у гэтым ва ўсім? Гэта не выбары, зразумела. Гэта нават не імітацыя, бо ў нашы часы была імітацыя. У нас таксама выбараў не было, таму, скажем, у 2016 годзе я сам збіраўся просто зняцца, правесці кампанію, карыстаючыся з магчымасцю, і потым сам зняцца. Рэжым просто не дазволіў, яны мяне не зарэгістравалі нават да моманту агітацыі. А так, гэта просто рытуальны дзень, гэта не выбары, і у нас сітуацыя змянілася, гэта ўжо не дыктатура, скажем так, імітацыі, кааптацыі альбо хлусні, гэта дыктатура страху і тэрору.
І тут, як у Савецкім Саюзе, то бок у людзей, якія у Беларусі, выбар такі просты. Або ты не ідзеш, ты паказваеш, што ты не згодны, або ты ідзеш, все адно твой голас ніхто лічыць не будзе. Там гэтыя кандыдаты, якіх прызначылі, ну, это, можна сказаць, кандыдаты кастраты, яны ні на што не здольныя. Так? Яны нічога не будуць вырашаць, і нават публічна ўздымаць якіясьці пытанні, вострыя задаваць пытанні і казаць пра значныя праблемы, гэта вельмі небяспечна, мне так падаецца. І таму сітуацыя такая вельмі стэрыльная і шмат у чым безнадзейная. Спадару Мікалай, спадару Яўген, вы ўжо ішлі на выбары ў 2019 годзе. Гэта апошняя парламенцкая кампанія, якая была ў Беларусі. Чаму ішлі, калі, як кажа спадар Алесь, ну, усе гэтыя гады не было ніякіх выбараў? З чым вы ішлі, напрыклад, спадар Мікалай? Я шоў не таму, што лічыў, што нехта будзе там па-сапраўднаму гуляць у гэтыя выбары. Усе разумелі, што ніхто лічыць галасы не будзе. Але ў мяне была Марія Васілевіч, гэта красуля Лукашэнкі. Я абзваніў усіх нашых палітычных блогераў. Мы пашлі каб на Ютубе, скажем так, паквітацца з Марыяй Васілевіч. І распавесці беларусам, як усё это адбываецца. Мы пыталіся ў выніку Васілевіч у парламенце. Не, але ж беларусы глядзелі за ўсей нашай гэтай гісторыі. Вось як збіралі подпісы, рабілі правакацыі, як там в засадзе сидзелі гэтыя мянты, як нашы пікеты былі, як п'яны падыходзілі, там нейкія правакацыі рабілі, гэтыя цёткі с начосамі выбарчай кампаніі, мы это все транслируем в прямом эфире. То есть беларусы, вот я лічу, что 20-й год таксама это быў нейкі такі разагрэў у 19 году, калі беларусы уцянулись у гэту кампанію. Прычым ты ж депутаты, там Вінярскі шоў са мной по округу, да, там іншыя вядомыя беларускі. Ну, все ведалі, што никаких выбораў няма, але трэба было гуляць. Я хочу вельмі так дадаць, да, вось то, што уже казаў спадар, што у Телеграме была такая добрая нарэзка усіх гэтых кандыдатаў, якія зараз ідуць, да, якія кажуць фактычна адны тыя ж словы. Такое, адны. То есть раней былі лукашысты і былі такія кандыдаты, а зараз адны клоны. Разумееце, калі вось выборы можна неяк так параўнаць з чалавекам, дзе павінна быць галава, рукі, ногі, страўнік, дупа, да, то зараз засталіся клоны і дупа. Ну, вот снег так. Вы, спадару Яўген, у 2019 з якімі надзеямі ішлі? Наша была задача гэта узняць, найперш, сацыяльныя праблемы, якія былі ў нашым мікроне Альшанка ў Гродна. Это працяг кампаніі мясцовай 18 года. Па-другое, паказаць людзям, найперш, маім сверстнікам, бо яны зацікавіліся, чаму малады хлопец, той, які вырас з імі хадзіў у школу, выступая по тэлебачанню, там рознікі ўлёткі, нам трэба было паказаць, што іх кандыдаты ад улады, яны ні на што не здатныя. І вось такім быў прыклад, калі быў запіс дэбатаў, і я прынёс 5 законапраектаў ад БХД. І вось падняў гэтыя 5 тэчак, можа быць, не 5 тэчак, але там былі 5 законапраектаў на 3 тэчках, і паказаў, глядзіце, у нас ёсць ужо гатовы законапраекты, мы гатовы прынесці для таго, каб абмяркоўваць тое, што была будучыня Беларусі. Беларусы гэта ўсё разумеюць, але праблема ў іншым. Праблема ў тым, што праз кампанію можна гаварыць о праблемах і паказваць, якая мусіць быць палітыка, а не тое, што людзі гавораць аб агульным нібыта дабры, так, для людзей, а насамрэч гэта пшык, нічога. І фактычна, праз публічнасць мы паказалі, што яны не здатны ні на што кандыдат, у іх нічога няма. Это самае галоўнае, паказаць вось праз гэтую кампанію, якая была то, што сказалі, да? Да, мы згаджаліся на ўдзел, да? Мы згаджаліся, але мы разумелі, што мы можам паказаць параўнанне, што ёсць яны, што у іх няма альтэрнатывы, крокі на развіццё. Але пры гэтым гэта яны утрымліваюць гэтую ўладу, і каб гэтага не атрымалася, хаця тут справа не толькі ў гэтым. Святлана Ціханаўская, ейны дарад Сафрана Квячорка тлумачыць, чаму беларусам ні ў якім разе нельга ісці на выбарчыя ўчасткі. Давайте паслухаем. Дарагія сябры, будьце пільныя і не дайце сябе падмануць. Пазбягайце ўдзелу ў рэжымных мерапрыемствах. А тое, што будзе адбывацца ў Беларусі ў 2024 годзе, гэта без выбары, гэта не зменіць абсалютна нічога, і таму навошта укладывацца
ахвяраваць, можа быць, так, сабой у гэтыя бязвыбары. Не мае ніякага сэнсу, ні на што гэта не паўплывае. Все тыя, хто зараз удзельнічаюць у гэтых выбарах, балятуюцца, будуць прызначаныя ў парламенце мясцовыя саветы, яны становяцца саўдзельнікамі злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. У той момант, калі рэжым вядзе гандаль беларускім суверэнітэтам, дапамагае Расіі ў злачыннай вайне супраць Украіны, тыя, хто сябе назавуць ці будуць прызначаныя дэпутатамі, становяцца таксама злачынцамі. Таму мы заклікаем вас не ўдзельнічаць у выбарчым фарсе, а калі вас прымусяць, загоняць на выбарчыя ўчасткі, то галасаваць супраць усіх. Не ісці, не ўдзельнічаць, пры гэтым спадарваліся вы гаварыць пра тое, што спісы то відавочныя, той, хто не прыйдзе. І гэта прамы удар таксама для гэтых людзей. Можа быць, нельга выключаць такую магчымасць, што рэжым потым будзе спраўджаць. І я думаю, што людзі пра гэта таксама думаюць. То бок, калі у тыя такія, можна так сказаць, вегетарыянскія, не такія рэпрэсіўныя часы, хаця там таксама былі рэпрэсіі, людзі маглі спакойна не хадзіць, і вядома было, чаму я, напрыклад, збіраўся здымацца, я хацеў быць з большасцю маіх выбарцаў. Вядома было, што ў буйных гарадах, пачынаючы там з 2000-х, пачатку 2000-х гадоў, выборы ніколі не адбываліся. Мне за 50% реально люди ходили голосовать. Потому что просто яны не бачили никакого сенсу. На дэтэрміновым галасаванні ўсё гэта накручвалася і накручвалася. Не толькі дэтэрміновае, а дакідвалі, і потым пачалося яшчэ, і гэта было і ў 12-м, потым і ў 16-м годзе. Просто яны дакідвалі там, і карусельчыкаў запускалі, просто каб паказваць яўку. Рэжыму важна, як і ў савецкія часы, паказаць, што яўка — гэта элемент легітымнасці рэжыму. То людзі ідуць, значыць, давяраюць. Так? І гэта вельмі важна. У тыя часы можна было рабіць пэўныя рэчы падчас кампаніі, так, можна было рабіць пэўныя асіметрычныя рэчы, каб проста параздражняць рэжым, паказаць сваю пазіцыю, але урэшце рэшт зразумела, што рэжым не збіраўся, і нават зараз ён не будзе лічыць галасы, пры тым, што там нібыта і адзін і другі кандыдат, калі там па два кандыдаты, яны цалкам лаяльныя, адабраны, наперад адабраны. Сам прынцып таго, што лічыць галасы, паказаць, як гэта працуе, супярэчыць логіцы рэжыму. І таксама вельмі важны момант, хацеў бы аспрэчыць тое, што казалі, прайшлі дэпутаты ў 16-м. Не. Трэба называць рэчы сваімі імёнамі. У 16-м дазволілі прайсці. Не. Іх прызначылі. Іх прызначылі. Яны не выйгралі. Іх прызначылі, яны пагадзіліся. Гэта была кааптацыя. Іх прызначылі, яны пагадзіліся гуляць, думалі, што мандат штосьці дасць, а яны пагадзіліся гуляць па правілах рэжыму. І рэжым гэта рабіў, зразумела, толькі са страху перад Расіяй, і выкарыстоўваць для таго, каб гандлявацца з захадам. Кропка. І просто зараз таксама гэта можа быць небяспечна, калі людзі, магчыма, калі людзі свядома не пойдуць. Зразумела, што заклікаць не ісці ўнутры Беларусі гэта небяспечна. У 16-м годзе я мог сабе дазволіць, хаця была тады адміністрацыйная адказнасць, так, мы клеілі паўсюль стікеры не хадзіць на выбары. Яны на гэта скрозь пальцы глядзелі, так, таму што ім трэба было прыгожая карцінка для захаду. Калі была яўка ў 2020-м, то тут не трэба было нікога пераконваць. Усе бачылі гэтыя агромныя чэргі, усе бачылі белыя стужкі на руках і таксама скручаныя пэўным чынам бюлетэні. Спадару Мікалае, ці ісці на выбары? Я лічу, так званыя. Я лічу, што не. Калі прымушаюць ісці, але не атрымоўваць асалоды, разумееце, да? А так само не ісці. Чаму 19-й год трэба было ісці на выбары? Гэта была камісія, была такая цікавасць, каб сабраць аналітыку. Я тады уже пасля гэтай выбарчай кампаніі аказаўся ў аб'яднёнай грамадзянскай партыі, і потым вместе з Нікалаем Козловым мы зрабілі аналитику по 19-му, по 18-му году, или ранее там было, по составу этих избирательных комиссий. И оказалось, что 20-30% только менялись этих лукашистов, а все остальные вот там. И целый участок, там, например, там контролировала компания там Белавия, да, гэтыя там некалькі участкаў, там некі завод кантраляваў. Пры гэтым выбіраюць яны сваё кіраўніцтва найчасцей на гэтых участках, што дастаткова цікава таксама у гэтым ва ўсім выглядае, калі назіраеце за гэтым усім. Па сутнасці ўжо ўсё вырашана. То калі гэта бяспечна, то хутчэй за ўсё навошта туды ісці. Але ці апазіцыя ў гэтай сітуацыі, дэмакратычныя сілы,
зрабілі ўсё, каб паінфармаваць людзей. Як вы бачыце, спадару Яўген? Ёсць, конечно, крокі, якія робяцца. Адзінае, што мне здаецца, вельмі важна самім партыям, арганізацыям палітычным абмяркоўваць гэта і публічна пра гэта заяўляць. Бо палітыкі, наперад усё, гэта адказныя людзі за народ, бо яны прапануюць народу пэўныя крокі і нясуць за гэта адказнасць. Галасаваць, напрыклад, Анатоль Лябедзька ўвесь час прапануе такі іхны праект «Яська гаспадар». Кажа, што гэта той дэпутат, які ёсць у інтэрнэце, якому можна задаваць пытанні, і за яго можна прыходзіць аддаваць свой голас. Але ж, прабачце, ласка, пытанне бяспекі. Я ўпэўнены, што самае важнае зараз для беларусаў гэта пытанне бяспекі. Чаму? Таму што калі мы кажам чаку не хадзі, это пытанне маралі. Так, але калі пытанне таго, што чалавек не пойдзе на выбары і спісы праверыць, хто не прыйшоў, не распісаўся, не ўдзельнічаў у выбарах, мы тады несем адказнасць за гэтага чалавека, бо мы як палітыкі прапануем варыянт. І мне здаецца, я упэўнены, калі мы кажам о маралі, то бок не хадзіць на выбары, то з другого боку мы мусім яшчэ нагадаць, што калі ёсць пагроза жыццю і здароўю, то бок палітычных рэпрэсій, ласка, як тыя яўрэйскія салдаты, не падвяргайце сваё жыццё і здароўя небяспецы, бо людзі гэта самая галоўная каштоўнасць, што ў нас ёсць. Калі ўлады не думаюць пра іх, то ўсё ж такі дэмсілы павінны пра іх думаць. Зрэшты, на гэтым тыдні у мяне ў эфіры быў Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», і ён сказаў адкрыта пра правал кампаніі «Яся гаспадара». Давайте паслухаем. Беда ў тым, што штабы дэмакратычных сіл спазняюцца. Гэта ідэя, я памятаю, яшчэ на пачатку мінулага месяца была пракламаваная, але вось болей за месяц нейкіх такіх рухаў актыўных не было. Наколькі я разумею, толькі цяпер раскрутка гэтага «Яся гаспадара» пачалася, тут уже 2 тыдні да выбараў, улічваючы тое, што рэжым адсякае беларусаў унутры краіны ад незалежных медыяў, ад усіх сайтаў, якія яны лічаць экстрэмісткамі. Я думаю, што большасць беларусаў можа нават не паспець даведацца пра гэтага кандыдата. Вось такое меркаванне, спадару Алесь, як вы бачыце, ці дэмсілы дастаткова зрабілі, каб інфармаваць у гэтую кампанію беларусаў і таксама прапанаваць альтэрнатыву, бо выбары ў каардынацыйную раду, магчыма, адбудуцца ў траўні, якія меліся быць альтэрнатывай гэтым гэтак званым парламенцкім выбарам. Складана тут даваць ацэнкі. Відавочна, што магчымасці камунікавання з Беларусю з-за мяжы яны абмежаваныя. Так, з гэтага трэба таксама зыходзіць. Ну і зноў жа прапановаць якіясьці рэцэпты, не да канца адчуваючы настрой людзей, это таксама складана. Зразумела, што унутры Беларусі камунікацыйна дамінуе рэжымная прапаганда, расійская прапаганда. Тыя, хто хочуць атрымліваць інфармацыю, шукайце, прызнаемся шчыра, наўрад ці гэта 50% людзей. Я думаю, што яны ў той ці іншай ступені праінфармаваныя. Калі мы кажам пра мэты такой кампаніі, то значыць мусіць быць адна з мэтаў мусіць быць мабілізацыя. Мабілізацыя дзеля чаго? Магчыма, ведаеце, калі такая безвыходнасць, я так недавно чытаў, што у Гонконге, так, дзе там таксама такі ж самы таталітарызм, як у нас, амаль што таталітарызм, палітычна ўжо нічога не выйграеш, сваіх выбары адбываюцца хутчэй за ўсё так, як у нас, яўка 27%. Так, то бок людзі разумеюць, што няма сэнсу хадзіць. І гэта вельмі важны паказчык. То бок у дадзеным выпадку прапановаць, казаць, што мусіць быць велізарная кампанія па інфармаванні і так далей, значыць, што на выхадзе гэтай кампаніі? Сёння ёсць іншыя выклікі, якія вельмі важныя. Я думаю, што і для людзей унутры Беларусі выбары, гэта так званая выбарчая кампанія, яна праходзіць дзесьці так вельмі далёка за вялікім яны думаюць пра канкрэтныя рэчы, і мы ведаем, што нават у тыя часы, пра якія я згадаў, калі я ўдзельнічаў, што мог такія рэчы дазволіць там паспрабаваць канцэрт зарганізаваць, на мосце стаяць са сцягамі і так далей. У тыя часы нават у рэжыма заўсёды гэта было як так званая спецаперацыя. Зараз гэта сапраўды дэ-факта ў Беларусі ваенны рэжым. Вайсковая аперацыя зараз. Вайсковая, так. Ну, все адно там асноўную ролю граюць міліцыянты,
агенты і гэты самы гэбэшнікі, унутраныя, так бы мовіць, войскі, і тая армія, якая змагаецца супраць уласнага народу, а не тая, якая бароніць знешніх ворагаў. Дык вось тут я, так бы мовіць, не моцна крытыкаваў, скажем, дэмакратычныя сілы, што вось, маўляў, штосьці не дарабілі. Абмежаваныя магчымасці, ёсць іншыя выклікі. Відавочна было б добра, і тут я згодны, што калі б была іншая паралельная асіметрычная інфармацыйная кампанія, каб паказаць сапраўды, як можна праводзіць кампанію, як можна лічыць галасы, і што ёсць вартыя даверу прадстаўнікі беларусаў, якія знаходзяцца, ну хай нават і за мяжой, калі тым, хто ў Беларусі галасаваць небяспечна, то хаця б... Ці ў такой сітуацыі удасца зацікавіць апозіцыйным сілам у той жа каардынацыйнай радзе сваімі выбарамі, як вы гэта бачыце? Я, вы бачите, хочу додать, да, я на пытанне адкажу. Раней былі міліцыянты і назіральнікі ў гэтых выбарах, без выбарах, потому что няма кандидатаў. Зараз не только міліцыянты, у іх красныя кнопки, у них вагнерцы будут задействованы, губопікі, какие-то спецподразделения, это вайсковая операция, и няма выбораў. То есть об чым информировать общество, да, калі казаць по-расейску, да, ну об чым? Ну, нема кандидатов. Рабіць свае выбары, магчыма, ў гэтай сітуацыі трэба было. Таму у меня было вельмі спадзяванне на гэты карцыны савет, што іх прызналі Амерыка, прызнаў Еўрасаюз, яны прадстаўнікі дэмсіл, што яны ўсё зробяць. У іх паўнамоцтва скончыліся, да, але яны все працягнулі гэтае паўнамоцтва. Выбары павінны былі, мы павінны былі паказаць беларусам, якія там на радзіме засталіся, што вось, браткі, сёстры, паглядзіце, што такое сапраўдныя выбары, што вось кандидаты, вось яны праводзяць онлайн свае стрымы, яны спрачаюцца аб... Ніякіх размоў няма. Яны спрачаюцца, гэта дакладна. Секреты. Гэта ёсць. Што ім не падабаецца, нас этого КСа павыганялі, выбараў няма, потом нейкія там гендерныя, гэтыя не гендерныя, нейкія партыйныя спіскі, самавылучэнцаў выкідаюць, сейчас іх там з амерыканскіх этих спіскаў выкідаць будуць, карцыную тураду, бо дэмакратія там пакуль не пахне, на жаль. То есть вот аб гэтым мы павінны былі інфармаваць беларусаў, што вось есть коордынацыйная рада, але пшик, ну, що маємо, то маємо. На мою думку, Координаційна рада мусила стати той пляцоўкай, якая дапамагла бы нашим беларусам вучыцца парламентарызму. І гэты парламентарызм, як, напрыклад, 100 гадоў таму назад, першы выбар у ўсім Польшчы, паказаў бы, вось нашы кандыдаты ў дэпутаты, то бок у Сейм, у Сенат, а вось сённяшнія часы гэта ў Координаційную раду, якія палітычныя праграмы яны прапануюць, да? І тое, што мы не абмяркоўвалі раней, а паглядзіце, колькі сёння палітызаваных беларусаў выехала за мяжу. Колькі? Гэта не то, што дзесяткі, гэта сотні тысяч беларусаў. І я лічу, што грэх, проста грэх, не выкарыстаць гэту сітуацыю, каб дапамагчы гэтым беларусам не толькі проста прагаласаваць, а падыскутаваць, паразважаць, параўнаць, хто такія кансерватары, лібералы, сацыял-дэмакраты, хрысціянскія дэмакраты. Сёння мы праходзім палітычную школу за мяжой. Можа, атрымаецца ўсё ж такі вярнуць гэтую зацікаўленасць да каардынацыйнай рады, перахапіць павестку, ці ўжо пасля лукашэнкаўскіх выбараў будзе позна? Жыццё ніколі не скончваецца. Это раз. Другое, ёсць, можна казаць шырэй, што дзеля таго, каб пазбавіцца рэжыма, мусіць быць шырокі нацыянальна-вызвольны рух. Мы на самым пачатку яго фармавання, любыя аспекты гэтага важныя, таксама будаванне легітымных структураў гэтага нацыянальна-вызвольнага руху, але ёсць таксама важныя рэчы, звязаныя і з адукацыяй, звязаныя і з узаемнай абаронай, звязаныя таксама з камунікаваннем на асабістым, на інстытуцыйным якімсьці ўзроўні, праз арганізацыі з тымі людзьмі, якія засталіся на, так бы мовіць, вялікай зямлі ў нас дома ў Беларусі, бо гэта вельмі важна. І па сутнасці на тых, хто выехаў, нашмат большая адказнасць, паколькі як мы зможам скарыстаць усе з тых магчымасцяў, што у нас ёсць, мы не жывем у сітуацыі тэрора, страху, у якім жывуць зараз нашыя суайчыннікі, аднадумцы, і мы таксама можам карыстацца з магчымасцяў рынкавай эканомікі дзеля таго, каб дапамагаць беларусам, якія знаходзяцца там. І з аглядкай на іх перадусім, бо яны самае галоўнае. Дзякуй, спадарства, за гэтую размову. Алесь Лагвінец, Мікалай Маслоўскі, Яўген
Дудкін, кандыдаты на парламенцкіх выбарах 2016-2019. Дзякуй за гэтую размову. А ў нас спадарства яшчэ адна тэма і кошт слова Лукашэнкі. Памятаеце, як ён казаў, што коронавірусу няма, а сам вакцынавацца гатовы выключна беларускім прэпаратам. Дык вось, у нашы рукі трапілі тэлефонныя запісы, якія паказваюць, як для узурпатара і набліжаных для яго на званок адкладалі вакцыны. Замежныя. А таксама ў нашым расследаванні стаўленне сістэмы да беларусаў у час пандэміі. Пакуль адныя паміраюць і спрабуюць трапіць у стацыянар, чыноўнікі маюць усё неабходнае, але для сваіх. Пры гэтым прапаганда стварала адарваны ад рэчаіснасці вобраз пандэміі. Ад кіберпартызанаў мы атрымалі базу званкоў з красавіка па чэрвень 2021 году. Гэта канец другой хвалі захворванняў, калі панаваў штам Амікрон. Юлія Цяльпук прыгатавала першую частку вялікага расследавання, другую частку глядзіце праз тыдзень, а першая ўжо цяпер. 1622 новыя выпадкі інфікавання COVID-19 і 10 смерцяў. Гэткаю была статыстыка Міністэрства аховы здароўя Беларусі за 9 красавіка 2021 года. Колькасць інфікаваных у той дзень падскочыла на 350. Гэта быў канец другой, найбольш суворай хвалі пандэміі. Вакцынацыя насельніцтва толькі пачыналася. Змаганне з ковідам працягвалася згодна з бачаннем Лукашэнкі, а не міністра Пеневича. Никакой самоуспокоенности быть не должно. От министра здравоохранения я жду принципиальной оценки действий руководителей региона и столицы в этом плане. Об обеспеченности лекарствами, медицинским персоналом, больничными койками, кислородом. Паспрабуй правалі паказнікі. З пастаўленымі задачамі кожны спраўляўся як умее, вынікае з атрыманых ад кіберпартызанаў і прааналізаваных белсатам тэлефонных размоваў чыноўнікаў профільнага міністэрства. Сапраўдная бітва ішла за месцы ў ковідных аддзяленнях. Значит, привезли паллиативного ребенка, полдня решали, куда его деть. 15-летнего паллиативного ребенка с ковидом выявленным. Пытались все определить. Слуск не взял, у них нет, видите ли, детской реанимации, у меня тут на каждом шагу. Значит, детская областная уже все. Детская инфекционная Минска отослала на детскую областную. Те уже перепрофилированы. У меня сейчас в реанимации 6 пациентов. Не уложить физически нету. Складана было з месцамі, а ў некаторых выпадках і са стаўленнем да захварэлых у сталым веку. Логойский, Смолевичи поставляют таких 37-го года рождения, 39-го. То есть такие старперы, простите, совсем дохлые люди. Но пока места есть, но у меня сложности с кислородными местами, потому что я не могу их ложить в эти страшные палаты с кислородом, а там у меня кислород. А денег мы тебе так и не дали, да? Нет, то есть тут сложности реально. У меня просто знакомые в Минске, они их держат на кислороде максимум 5 дней, потом пинка из больницы в госпиталь. А паглядзіш на матэрыялы лукашэнкаўскай прэс-службы, праблемаў з месцамі няма. Как вы здесь? Нормально. Молодец. Так, а что, у вас свободные койки, да? Сейчас отлично. Андрэй Ткачоў, які на першай хвалі пандэміі заснаваў буйную валанцёрскую ініцыятыву BY COVID-19, бачыў на ўласныя вочы, што адбывалася ў больніцах у 2020 годзе. Кажа, што прынцыпова не палепшылася сітуацыя і на пачатку 21-го. Койки, стоящие в коридорах, это врачи без средств индивидуальной защиты, огромное количество заболевших, это очереди из скорых, которые стояли в приемное отделение. И это ужас в глазах врачей, потому что они не понимали, что происходит. Они были фактически брошены на амбразуру борьбы с ковидом, без достаточного количества средств индивидуальной защиты, без протоколов лечения, без лекарств. Паслухаем таксама, якім чынам галоўная лекарка Крупскай цэнтральнай раённай больніцы Алена Клешчанок і чыноўніца Мінздароўя Наталья Баярская рыхтуюцца да візіту высокага начальства. Яны іх называюць ВДЛамі, высокопоставленными службовыми особами. Во вторник у вас будет мероприятие с участием ВДЛов. Скажи мне, пожалуйста, палату ты сможешь организовать? Реанимационную? На базе чисто операционной, потому что в реанимации у нас
дополнительные 2 койки, Но ты которые... полностью сможешь ее организовать, да? Мы делали уже, как как для президента в соответствии с это самое. Да, хорошо. И там отдельно и без ковида вход и все остальное, да? Все будет, да, отдельно чистый вход и это самое. Хорошо. Бригада тебе нужна реанимационная на это время? Или твои справятся? Специально не приглашали, вот они сегодня госпитализируются. Здравствуйте. Сколько к вам гостей? З іншою чыноўніцай наша гераіня шукала больніцы з гаваркімі галоўнымі лекарамі, якія намовяць пацыентаў на патрэбныя журналістам каментары. Наталья Илларионовна, ОНТ готовы ехать в Несвиж. Им надо быть в ЦРБ, я правильно понимаю? Да, в ЦРБ, да. К главному врачу. К главному врачу Виктории Викентьевне. Я поняла. То есть этим товарищам всем, я имею в виду главврачам, надо сказать, что хотя бы 1-2 пациентов, чтобы они имели, которые были бы не против, сказать, что они хотят вакцинироваться. Хорошо, очень. Я предупрежу. Хорошо. Предупредите. Так, дальше. В Марьину горку, я ничего не перепутала, в 2 часа ждете? Да. В Марьину горку поедет Бенедисюк Настя, это БТ. Ей надо будет в комментарии тоже сказать, что, и там Да, главный врач там, да. И главное, чтобы она сказала, это первое у них предприятие, или вообще там, я не знаю, там все предприятия к ним записываются. А еще СТВ. СТВ может в Жодино поехать. У выніку на дзяржаўным тэлебачанні прапагандысты маглі паказаць суцэльны пазітыў і трыумф вакцынацыі. Мы с удовольствием пришли, потому что хотелось бы к летнему периоду быть провакцинированными. Считаем, что она вполне безопасна. Что важнее все-таки сделать прививку, чем ждать болезни. Вот и наша съемочная группа решила приехать в одну из столичных поликлиник, дабы показать, как есть все на самом деле. Картинка совершенно не нужна там министру здравоохранения Пиневич или Караник, которые были министрами здравоохранения во время эпидемии ковида. Они хоть и подлецы, но они совершенно не глупые люди. Они прекрасно понимали, что творится в больницах, и картинка им самим была лично не нужна. Она им нужна была только, чтобы дальше отчитываться наверх. Наверсе чакалі паспяховай вакцынацыі насельніцтва, і Наталья Баярская намаўляла кіраўнікоў медустановаў, установаў асветы і дзяржарганізацыяў выканаць план прышчэпак. На графіку бачым, як расла колькасць асобаў прышчэпленых спутнікам В цягам 2 і 3 тыдняў красавіка. У траўні актыўна выкарыстоўвалася таксама кітайская аднакампанентная вакцына, а расійскі спутнік складаўся з 2 частак. Першую дозу вакцыны людзі атрымлівалі, а вось другога кампаненту пачало катастрафічна не хапаць. На Экспо были. Работает. Да. Только жители Минского района или всех? Нет, попались все. Там был такой ажиотаж, что были и из Бреста, и из Гродненской области, и из Минской области, из других городов. Короче, прививали. А Минск вообще стоял стеной, не выпускали медиков в 7 вечера 10 мая из пункта, требовали привить до последнего. Был же перерыв. Ни в Минске нигде не было вакцины, только у нас. Таго вечара давялося нават выклікаць міліцыю, каб супакоіць тых, хто хацеў атрымаць вакцыну. Затым, як яны самыя кажуць, валявым рашэннем начальства папулярны пункт у Менскім экспабеле часова закрыла. А каб насельніцтва не абуралася, паставілі там работніка, які хлусіў людзям пра рэальны стан рэчаў з вакцынацыяй. И мы там оставим человека, который будет рассказывать сказки, что в Минске поликлиники получили вакцины, в поликлиниках очереди нет, идите туда. О том, что партия вакцины закончилась, не произносим, да? Ни в коем случае. Вы добра пачулі, медычныя чыноўнікі загадваюць распавядаць беларусам казкі. О том, что партия вакцины закончилась, не произносим, да? Ни в коем случае. Перабоі з вакцынаю ў 3 кварталах 21 года былі сістэматычнымі. Чыноўнікі маўчалі. Прапагандысты здымалі там, дзе вакцына яшчэ не скончылася. Але былі і больш сур'ёзныя праблемы ў аддзяленнях з цяжкахворымі. Мне на кислород надо 190 тысяч до конца года в такой ситуации. Но просто это самое важное, понимаете, остальное может. А если этого не будет с 1 июля, то может хоть какое там... Передвижку какую-то давай, если где-то какие-то деньги есть. Давай, не знаю, зарплаты давай снимать с 4 квартала. З аднаго боку, без удзелу міністра змагаліся з недахопам сродкаў на кісларод, абсталявання і лекі, з іншага хавалі рэальныя маштабы эпідэміі, ды асабліва лічбу памерлых ад ковіду.
Вот читаю информацию по Дзержинску. Елена Леонидовна, а цифры, те, о которых мы не очень говорим, Лучше так и не сохранить показывать. Вообще, в Нет, принципе, лучше да, не показывать, общими не показывать. фразами, правда, Елена Общими Леонидовна? фразами, общими, что коронавирусная инфекция внесла свои коррективы, и все. Все, Не да, надо, поэтому не я надо. поубираю. Хорошо, Елена Леонидовна, Хорошо. Казаць агульнымі фразамі ці ўвогуле не казаць пра дэмаграфію загадвала намесніца міністра аховы здароўя праз тэлефон. А на ток-шоу в людях Алена Богдан увільнула ад адказу пра зніжэнне лічбаў і бадай прызналася чаму. А вот эта статистика по коронавирусу, помните, многие интернет-ресурсы ставили ее под сомнение, значит, Минздрав скрывает цифры, ситуация другая и так далее, и так далее. Сама по себе цифра – это всего лишь цифра, но она тянет за собой огромные финансовые государственные ресурсы. Координатор фонду медычнай салідарнасці Андрей Ткачоў узгадвае, як у больницах на міністэрскі загад заніжалі статыстыку. Ну, мы протестировали 5000 человек, из них 4,5 плюсанули на ковид. Вот мы статистику ввели 4500, а то, что заболевших-то на самом деле 50 тысяч, их просто не протестировали, ну, это статистика умалчивает. Но что касается смертности, это уже скрывать было сильно сложнее, хоть и делалось. То есть людям причину смерти указывали не ковид. Замест ковіду дактары пісалі пнеўманія, хваробы сістэмы кровазвароту і гэтак далей. Рэальныя страты да 30 тысяч чалавек, як вынікае з ускосных падлікаў. Згодна са звесткамі Белстату, сярэднегадавая лічба смерцяў у Беларусі ў 2020 годзе вырасла амаль да 48 тысячаў чалавек. У параўнанні з 18 і 19 гадамі, калі смяротнасць была утрая меншаю. Тым часам Лукашенко публічна распавядаў, што забівае людзей не ковід, а занядбанае здароўе. Хроничной сердечной недостаточности, к сожалению. Ну, беда, конечно, когда сопутствующая еще есть. Тое, што людзі паміраюць на ковід, было усесветнай праблемай. У краінах Заходняй Еўропы і нават у Расіі улады наадварот намагаліся паказваць рэальны стан пандэміі, але беларуская медычная сістэма праўду хавала. Беларусь живет в такой ситуации, когда виноват все равно будет холоп, вне зависимости от того, что произошло. И вот поэтому отрицательный хемотаксис, когда люди просто боялись, что на них падет это око Саурона и сделают их крайними, показательно распнут. Адпаведна, калі медыкі перамогуць у вайне з каронавірусам, то іх паказальна ўзнагародзяць. Таму да сюжэтаў пра ачышчэнне палатаў ад ковіду таксама рыхтаваліся. Профилированный в обычный режим функционирования 288 коек Крупской, Любанской, Стародоровской ЦРБ. Да, а я вам говорю, что мне нужны числа, когда вы их будете мыть. Мне туда прессу послать надо. Мыть? Именно мыть, Юлия? Мыть? Да. Хорошо. Пры гэтым нельга сказаць, што міністэрскія чыноўнікі лёсам пацыентаў зусім не пераймаліся. Пацыенты бывалі розныя. І калі для адных вакцыны ці месцаў у шпіталі няма, то для другіх заўсёды нешта знойдзецца. Напрыклад, для першага, як яны клічуць Лукашэнку. Значит, Дмитрий Владимирович, я нашла 5 доз первого и второго до сентября 21-го. Поэтому Дмитрий Владимирович в четверг Масленкина с района привезет ее вам. Вы ее храните как зеницу ока. Это будет для первого и желающих, может быть, семьи. Но в понедельник к вам придет Румас. То бок Лукашенко, які сцвярджаў, што прышчэпіцца толькі беларускай вакцынай, атрымаў расійскую яшчэ ў чэрвені 21 года. Ідзем далей. Вячеслав Васильевич, надо как-то решить вопрос. Все-таки утречком взять и к обеду получить результат. Мы не сможем это сделать, Наталья Владимировна. Вы же уже делали. Очень надо. Для нашей Юлии Вячеславовны. Падобна для Юлії Вячеславаўны Аскеркі з управлення кадравай работы Менаблвыканкаму. Падчас пандэміі, калі трапіць да лекара з няпільнай праблемай было цяжка, Наталья Іларыёнаўна вырашала пытанні. Завтра вторая смена, можно будет девочку присылать тогда. Хорошо, Александр Владимирович. Спасибо большое. Все. Спасибо. Это доченька помощника президента. Спасибо огромное. Наш начальник управления образования, очень заслуженный человек, хотел бы обратиться к стоматологическим услугам у вас. Да. Я ему дам ваш номер телефона. Конечно. Николай Николаевич Башко. Запишите, пожалуйста. Хорошо? Хорошо. Я буду в отпуске, а вы все организуете так, как надо. Арганізуйце, калі ласка, і для ўсіх беларусаў. Юлія Цяльпук, Белсат.
Другая частка гаспадарства гэтага расследавання ўжо праз тыдзень. А на гэтым тыдні ў Воршы здарылася трагедыя. Забітыя 4 дзяцей, затрыманая і падазраваная іхная маці. Дзецям было ад 1 до 8 гадоў, маці 36. Яшчэ 2 дзяцей выжылі, бо былі ў бабулі. Маці спрабавала ўчыніць самазабойства, трапіла ў шпіталь, дзе памерла напярэдадні. Можна б сказаць проста, як суседзі, відаць, паехаў дах, калі яна такое зрабіла. Аднак задаюся істотным пытаннем, а ці можна было запабегчы гэтай трагедыі? У нас жа, як рапартуюць паўсюль, сацыяльна арыентаваная дзяржава, а сочаць нават за няправільным колерам шкарпэтак. Чаму ж тут не дапільнавалі? Вы скажаце, вось ізноў у вас ва ўсім дзяржава вінаватая. Адкажу на гэта некалькімі фактамі. Не было сакрэтам для самых разнастайных сацыяльных службаў, што гэтая сям'я мае праблемы. Рабіліся нават правяранні, увага, ажно 6 разоў, апошні раз у студзені. І сям'я атрымала статус сацыяльна небяспечнай. У шматдзетнай сям'і сістэматычна не хапала ежы. Не раз і не 2. Сістэматычна. Дзяцей афіцыйна прызналі малалетнімі асобамі, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным стане. Адзенне, нейкія побытавыя прадметы збіралі суседзі, бо іх таксама не хапала. Апошні муж кабеты быў скіраваны на лячэнне ў ЛПП. Сама яна з'яўлялася з сінякамі, а з кватэры рэгулярна чуліся гукі спрэчак і сварак. Наведвалі сям'ю і міліцыя, і розныя службы. І што? Гэтага недастаткова? Ніхто нічога не ведаў, не чуў ці проста не хацеў ведаць? Прыйшлі, праверылі і заплюшчылі вочы? Ці мы ў дзяржаве гвалту ўжо проста прызвычаіліся да чужога болю? І выпадак жа у Беларусі не першае. У гэтай студыі я ўжо казаў пра Аляксандра і Анастасію Таратутаў са Слуцку, якія крыху больш за год таму забілі свайго 3гадовага сына з асаблівай жорсткасцю. Адбылося гэта на вачах іншых малалетніх дзяцей. Хлопчыка збівалі, удараў было каля 10, большасць па галаве. А калі дзіцё было мёртвае, мужчына яго памыў і выклікаў хуткую, паведаміўшы, што хлопчык упаў. Але ж збіццё дзіцяці адбывалася рэгулярна. 8-месячны хлопчык трапляў у рэанімацыю, сям'ю таксама называлі сацыяльна небяспечнай. У 2 гады дзіця важыла 6 кілаграмаў. І што, сацыяльныя службы не бачылі, суседзі не ведалі? І вось чарговая трагедыя ў Воршы. Забітыя 4 дзяцей. Пра маці кінулі, што вар'ятка, а цяпер памерла, і ўсё, усе супакоіліся, няма праблемы. Цяпер усё можна зваліць на гэтую жанчыну, а дакументацыю нават падправіць. А хто задаваўся пытаннем, што адбываецца з жанчынай, якая сама выхоўвае 6 дзяцей? Гэта ж менавіта за нараджэнне 5 і больш дзяцей, ды іхнае, цытую, годнае выхаванне Аляксандр Лукашенка загадаў уручаць ордэн маці. Толькі ніхто не сказаў, як гэта годна выхаваць, калі ты амаль нікому не патрэбны, а тваіх дзяцей няма чым накарміць. Маці-забойца ордэну не заслужыла, а адказныя сацыяльныя службы, якія правяралі дзеля птушачкі, павінны атрымаць турэмны тэрмін. Бо гэта і на вашых руках кроў гэтых дзяцей. На момант перанясемся ў Нямецчыну, куды на гэтым тыдні былі скіраваныя аб'ектывы прэсы з усяго свету. 150 высокапастаўленых гасцей, сярод якіх і Святлана Ціхановская. На месцы працаваў наш карэспандэнт Алесь Папко, і яму слова. 60-я Мюнхенская канферэнцыя ў пытаннях бяспекі завершылася. Ад іншых міжнародных форумаў гэтая канферэнцыя адрозніваецца тым, што яна нефармальная. Яе ўдзельнікі не падпісваюць выніковых дэкларацый. Яны сустракаюцца за закрытымі ад публікі круглымі сталамі, у кулуарах абмяркоўваюць сусветныя праблемы ў пытаннях бяспекі, а затым на адкрытых дыскусіях выслухоўваюць сотні вельмі вострых пытанняў ад сотень экспертаў
у галіне міжнароднай бяспекі. Сёлетняя канферэнцыя мела 3 галоўныя тэмы. Гэта вайсковая дапамога Украіне, гэта вайна ў Газе і будучыня НАТО на фоне прэзідэнцкіх выбараў у Злучаных Штатах Амерыкі. Для перамогі Украіны Захад павінен зрабіць 4 рэчы, рэзюмаваў для нас абраны прэзідэнт Фінляндыі Александр Ступ. Еўразвяз, па-першае, павінен развіваць уласную ваенную прамысловасць. Ён павінен прыняць Украіну ў свае шэрагі. Краіны Захаду павінныя падпісаць дамовы аб ваеннай супрацы з Украінай. Але самае галоўнае, Злучаныя Штаты павінныя як мага хутчэй перадаць Кіеву ўсю неабходную зброю. Мяркую, што рэцэпт перамогі ўкраіны ўсё той жа. Украіна мусіць атрымаць хуткую дапамогу ад Захаду, ад Еўропы і ЗША. Элементы гэтай дапамогі простыя і зразумелыя. Першая частка – гэта фінансавая дапамога. Яе Еўропа ўжо дае і, спадзяюся, ЗША працягнуць яе даваць. Другі складнік – вайсковы, пастаўка боепрыпасаў. І тут перад намі стаяць выклікі. Беларусь на канферэнцыі аналізавалі хутчэй як плацдарм для расійскай агрэсіі супраць Украіны. Аднак, што рабіць з нашай краіны, пыталіся у абранай прэзідэнткі Беларусі Святланы Ціханаўскай. Яна правяла размовы з дзяржсакратаром Злучаных Штатаў Энтані Блінкенам, кангрэсменамі Нэнсі Пелоусі і Хакімам Джэфрысам. Таксама сустрэлася з Мердит Уиттакер, дырэктаркай фірмы, якая вырабляе камунікатар «Сігнал». Сесіі з удзелам Святланы Ціханаўскай цягнуліся да глыбокай ночы. Быў шэраг сустрэч з міністрамі, прэм'ерамі розных еўрапейскіх краінаў, была сустрэча з Нэнсі Пелосі і іншымі прадстаўнікамі ЗША. То бок, вялікая падтрымка на палітычным узроўні, і нам удалося там дамагчыся нейкіх вынікаў і дамовіцца аб наступных дзеяннях. Навіна пра смерць аднаго з лідараў расійскай апазіцыі Алексея Навальнага ў пуцінскай турме шакавала удзельнікаў Мюнхенскай канферэнцыі ў пытаннях бяспекі. Сярод гэтых удзельнікаў была і жонка Алексея Навальнага Юлія. Як адрэагуе вольны свет на гэтае забойства? Найбольш папулярны адказ нам даў міністр замежных справаў Латвіі Крышьяніс Карыньш. Правільнаю рэакцыяй магло б стацца паўнавартаснае аднагалоснае падтрыманне Украіны ўсёй зброяй і грашыма, якія ёй патрэбныя, каб выйграць гэтую вайну. А Расія павінна яе прайграць. Мы мусім спыніць агрэсію. Рашучасці пакараць Владзіміра Пуціна ў Еўропе становіцца ўсё больш. Еўразвяз стварыў уласную стратэгію па развіцці абароннай прамысловасці. Услед за Брытаніяй, Францыя і Нямецчына падпісалі дамовы аб вайсковай дапамозе Украіне. Хутка такую ж дамову падпішуць Нідерланды. Нямецчына павялічвае выдаткі на абарону да 40 мільярдаў еўраў. Данія вырашыла перадаць Кіеву ўсю сваю артылерыю. Гаворка ідзе пра некалькі дзесяткаў цяжкіх гармат. Таксама ў Мюнхене міністр замежных справаў Нідерландаў заявіў пра тое, што Украіна атрымае 24 знішчальнікі F-16 і першыя машыны прыбудуць у краіну ўжо ў чэрвені. Александр Папко, Мюнхен, Белсад. Блізу 3 месяцы таму мяне спадарства запрасілі ўручыць узнагароду ад Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой АБА. У маёй каперце пераможцы ў намінацыі «Некамерцыйная арганізацыя года» аказаўся спартовы футбольны клуб «Пагоня» з Варшавы. Дзіцячы футбольны трэнер Александр Кушнер атрымаў з маіх рук і прыз 5000 еўраў, а таксама маё абяцанне, што іх гісторыю мы распавядзем у нашым эфіры. А гэта гісторыя адметнасці і нязломнасці беларускага духу, вынаходніцтва, а калі хочаце, прадпрымальнасці. Александр амаль 10 гадоў кіраваў у Беларусі прыватную футбольнай акадэміяй «Фарплэй». Больш за 250 дзяцей трэнаваліся ў 4 яе філіялах у Гомлі, Ашмянах, Паставах і Астраўцы. Акадэмія брала ўдзел у праектах развіцця прыватных футбольных клубаў пад эгідай УЕФА. У 2021, калі рэпрэсіі супраць любых незалежных ініцыятываў у Беларусі працягвалі набіраць абароты, пачаліся праблемы і ў праекту Кушнера.
партнера. Маўляў, стварае канкурэнцыю дзяржаўным футбольным школам. Трэнера вымусілі пакінуць свой бізнес у Беларусі і пераехаць у Польшчу, дзе ён надалей вучыць футболу, у тым ліку дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Клуб адведаў Уладзіслаў Корсак. Сябры, гэты футбольны манеж – трэніровачная пляцоўка спартовага футбольнага клубу «Пагоня Варшава», клубу з беларускімі каранямі, пераможцы конкурсу Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой. Сёння мы завітаем у гэты клуб на трэніроўку. Я хацеў далей працягваць тое, што я люблю і умею рабіць, тое, што раблю фактычна ўсё сваё жыццё, трэнірую дзяцей. Я прыняў рашэнне пачаць трэніроўкі з дзецьмі непаўнаспраўнымі. Перад гэтым я таксама меў досвед у адным з клубаў, якія з такімі дзецьмі працуюць, і заклаў такую школу. Пачаў збіраць дзяцей. На сённяшні дзень мы маем болей чым 60 дзетак. У асноўным гэта дзеці, якія маюць праблемы са слыхам альбо з маўленнем. І таксама дзеці з непаўнаспраўнасцю інтэлектуальнаў, так, мы з імі працуем. Складанне ўсіх внёскаў, дакументаў я ўсё рабіў сам. У Польшчы гэта рабіць проста. Ты не мусіш, як у нас, хадзіць па выканкамах з паперкамі. Ты сядаеш перад камп'ютарам, запаўняеш усе дакументы, ці прыкладаеш файлам дакументы, якія там патрабуюцца для рэгістрацыі арганізацыі, высылаеш, чакаеш рашэнне суда. Там на працягу месяца я атрымаў рашэнне, зарэгістраваў клуб, пачаў працаваць. То есть всё это даволі хутка. Ёсць некалькі трэнераў, якія мне дапамагаюць. Ну і на сённяшні дзень, скажем так, вся наша праца, мы стараемся будаваць вакол такіх трох асноўных накірункаў, ці асноўных, скажем так, праграм трэніровачных, якія мы ўзялі сабе на ўзбраенне. Адзін з іх гэта ДФБ, Deutsche Fußballbund, нямецкага футбольнага саюза. Таксама мы карыстаемся з сістэме Curve Coaching, то, скажем так, вынальязка такая нідерландская. Грамы. Добра. Не мусіце чакаць. А што за гра? Александр, гляджу, што рукамі гуляюць у футбол. А чаму так? Ну, гэта такі непаўнавартасны ручны мяч. Гульня для таго, каб яны ўзаемадзейнічалі камандна, так? Каб вучылись не толькі обрамка, каб вучылись не толькі самі страляць голы, да? А вучылись таксама ўзаемадзейнічаць камандзе. І гульня гэта скіравана на перадачу мяча болей. Падабаецца вам? Безумоўна, бо потым мы яшчэ да гэта дададзім, што гол страляюць ногой. То есть перадачу мяча рукамі, а забіваюць гол ногой. Калі альбо я падаю до партнёра, альбо сам сабе і страляю. І гэта будзе ўвогуле забава супер проста. І трэці такі напрамак, про які дазнаўся год таму, гэта Sensible, гэта такая сістэма трэніровак з мячом на шнурку на такім, так, калі ты трымаеш мяч у руках, і адпрацоўваюцца розныя тэхнічныя элементы, дзякуючы якім падвышаецца пачуцце мяча. Тут арганізуем мы турніры, але заўсёды робім так, каб з дзецьмі непаўнаспраўнымі таксама гулялі дзеці паўнаспраўныя, для таго, каб спрацоўваў гэты эфект адаптацыі і эфект, як мы яго называем, сацыялізацыі, да? Таму што калі разам гуляюць альбо трэніруюцца дзеці паўнаспраўныя і непаўнаспраўныя, дзеці паўнаспраўныя, скажем так, адаптуюць гэтых дзяцей непаўнаспраўных, і дзякуючы гэтаму все пачуваюцца комфортна. Вельмі добра, значна лепш гуляць навучыліся мы. Трэніруюся інтэнсіўна, і гэта мне вельмі падабаецца. Таму я хожу як можна часцей. Вельмі цікавы быў матч з іншымі клубамі. Таксама навучыўся вельмі добра падаваць і падабаецца трэніравацца з тымі, хто чуе. То есть вельмі важны момант, што ён кажа пра тое, што трэніруюцца разам тыя, хто чуюць, і тыя, хто не чуюць, да? Што для іх гэта важны момант, што яны не адчуваюць сябе іншымі, да? То есть яны адчуваюць сябе як звычайныя такімі ж самымі, да? То есть яны не адчуваюць, што яны маюць нейкія праблемы. Он пра гэта кажа зараз.
Так, і чуємо ще руку. Ну він каже, що відчуваємо себе ровними серед усіх, да? Тобто нема такого, що не відчуваєш ні к себе некомфортово. Тимур і Давид. Это в миговом. І знаки. И знаки их, так. Мы организовали за увесь час 5 таких турнірів, у яких грало понад 300 дітей. Ще у кінці отримали призи, ми не лічили пункти, не лічили там, хто кільки стріляв брамок. Я хотів би представити чоловіка, без якого було б тяжко уявити те, що ми тут робимо. Це Максиміліан, тлумач язика мігового польського, як і на тренінгах, і на матчах теж під час турнірів. Допомагає нам, щоб нас діти, які мають проблеми зі слухом, могли зрозуміти, так? Він до їх мігає. І користуючись моментом таким вельми добрим, я хотів би Максу подякувати за його працю нелегкую. На сьогоднішній день у нас серед цих 60 дітей немає ні одного білоруса. Тобто є українці, є поляки, але немає білорусів. І мені здається, це такий момент ментальний, що батьки лічать, що коли його дитя приходить і займається з дітьми неповносправними, ну то неяк це насторожує, неяк це дивно. Да? Тобто таке трактування цієї неповносправності як некого відхилення гучей. Користуючись моментом, запрошую, коли нехто жадання має і хоче приходити, коли ласка, я запрошую, приходьте і тренуйтесь, да? І адаптуйтесь, і приймайте цих дітей неповносправних такими, як вони є. Я б навіть сказав більше. Я тренував весь час дітей здорових, я б сказав, що діти неповносправні більш повносправні, ніж самі повносправні, да? Такий каламбур, але ну так це виглядає на сьогоднішній день. Я, скажем так, стараюся мыслить позитивно і упевнений, що обов'язково буде той час, коли ми вернемося ще назад. Так? І, на мой погляд, найбільш важливо те, що ще ми, хто буде вертатися, привезуть з собою новий досвід, привезуть нешта новае, тое, што Беларусь на той момант будзе патрабаваць, да, у плане эканомікі, у плане інтэлектуальным, я лічу таксама, да. І я думаю, што дзякуючы гэтаму мы ў перспектыве ў Беларусі будзем мець вельмі заможную краіну, да, таму што мы ўсё будзем для гэтага мець. Адзін з такіх кірункаў такой дапамогі, такое партнёрства, это ёсць якраз праект АБы, беларускага бізнеса за мяжой. Мы перамаглі ў адной з намінацый сярод арганізацый нон-профіт падчас конкурса беларускіх бізнесаў за мяжой другой эдыцыі. І мы ім вельмі ўдзячныя, АБе вельмі ўдзячныя Еўрапейскай камісіі за гэту дапамогу фінансавую, якую мы можам выкарыстаць на сваю дзейнасць, на сваю працу з дзецьмі. Наш удзел вось у гэтым конкурсе ў другой эдыцыі якраз такі паказаў, наколькі беларусы інтэлектуальная нацыя, наколькі беларусы умеюць на пустым месцы нешта стварыць. Это сапраўды, это просто фантастыка нейкая. Калі я адкрываў клуб, у мяне нават не было сумневу ў тым, як я яго назову, да, як будзе выглядаць лагатып і дакладней герб майго клуба. Да? Ён будзе выглядаць так, як выглядае наш герб, пагоня, так. І для мяне гэта было вельмі важна, да? Таму што акрамя часткі гістарычнай, я не буду зараз гэта кранаць, гэта вялікая энергетыка. Да? Калі я звяртаю увагу, напрыклад, калі я гляджу на герб, гляджу на наш сцяг бел-чырвона-белы, для мяне гэта энергетыка ў першую чаргу. Яна адчуваецца, і яна мне спрыяе. Зараз будзе зварот да ўсіх беларусаў, якія зараз жывуць за мяжой.
старацца будаваць свае кантакты з людзьмі іншых нацый у такі спосаб, каб пра вас потым сказалі: о, гэты беларус надзейны чалавек, вельмі класны, і з ім можна мець справы. Да? І мне здаецца, гэта найлепшая рэклама для беларусаў і для Беларусі. Менавіта тут як дзеткі з асаблівасцямі развіцця, так і цалкам здаровыя могуць паўнавартасна і на роўных умовах трэніравацца і ўласна гуляць у футбол. Усё гэта спрыяе, безумоўна, лепшай інтэграцыі і ўзаемапаразуменню паміж імі. Заняткі ў спартовым футбольным клубе «Пагоня Варшава», які арганізаваў трэнер з Беларусі Александр Кушнер, цалкам бясплатныя. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Якія ж гаспадарства крутыя гэтыя беларусы. Дзякую за гэтую справу. Гэтак выглядаў гэты тыдзень, а на наступным дзень роднай мовы, ужо ў сераду. Прывяду радкі Леаніда Дайнекі. Беларусь, ты не забыта. У душы, як божы знак, хата, канюшына, жыта, бульба, бусел, шпак, мроя, хлопец закаханы, цемра, шлях дамоў. Беларусь, ты збудавана з беларускіх слоў. Мы з вамі, беларусы, збудаваныя з беларускіх словаў. І толькі гэтак мы жывем, мы існуем, мы нязломныя. Мову пераследуюць, скарачаюць гадзіны, прыбіраюць з медыапрасторы. Беларускі класік Вінсент Дунін Марцінкевіч, зроблены экстрэмістам, старонкі беларускай гісторыі перапісваюцца пад Маскву. Насуперак усяму, на нашым YouTube-канале Белсат Лайв у сераду, у дзень роднай мовы, мы зладзім дыктоўку о 19 гадзіне паводле менскага часу. Тэкст прачытае Павел Латушка. Далучайцеся. Гэтак мы жывем. І на ўласнай мове нагадваем пра сябе, а разам з мовай жыве Беларусь. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.